Глядзіце, сцеражыцеся усялякай прагнасці, бо нават калі хтосьці мае дастатак, жыццё яго не залежыць ад ягонай маёмасці. Дарагія парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, вось сёння, перажываючы 18-ю звычайную нядзелю, мы пачулі словы Евангелія і прыпавесць пра багатага чалавека, які, на жаль, думаў прыземна, і не спадзяваўся на Господа. А жыццё чалавека ад каго залежыць? Ад Господа. Бог стварыў чалавека, і Бог стварыў чалавека на свой образ і падабенства сваё, а стварыў не для смерці чалавека, а для жыцця, і жыцця ў перспектывы вечнага. І калі чалавек праз грэх першародны быў выгнаны з раю, згубіў пэўныя якасці ў сабе, сваёй людской прыродзе, і мы гэтыя наступствы граху сабе носім. І нашае цела матэрыяльнае, на пэўным этапе нашага існавання яно нас абцяжарвае. Таму што пажадлівасць цела, пажадлівасць вачэй і ганарлівасць, пыха пастаянна нас тармозяць і прызямляюць. І д'ябал выкарыстоўвае гэту нашу слабасць супраць нас, так як гэта была ад пачатку ў раі. Ён, спакушаючы чалавека, казаў: будзеце багамі без Бога, самі будзеце незалежныя. Але атрымалася наадварот. Чалавек адчуў сваю немач. І самае цяжкае наступства, гэта біялагічная смерць. Цела павінна будзе памерці. І таму нельга пакладаць надзеі ў целе чалавека і ў яго вось гэтай выключна частцы яго прыроды, у матэрыяльным, у цялесным нельга пакладаць надзеі, таму што яно прамінальнае. Прахам ёсць і ў прах абернешся. Але хто цябе ўваскрасіць в апошні дзень? Бог. Езус кажа: сцеражыцеся прагнасці, не паддавайцеся пад пажадлівасці матэрыяльныя толькі, таму што гэта не залежыць, жыццё ваша не залежыць ад гэта. Не залежыць. Той, хто жыве багата, яму здаецца, ён можа сабе прадліць жыццё. Не. І прыклад падаў Езус у сённяшняй прыпавесці, дзе чалавек багаты, урадзіўшы яму поле, сабе разважае, настолькі ўражай яму ўдаўся, што трэба ламаць старыя засекі і будаваць большыя, таму што дабытак-то ў мяне вялікі, што з гэтым рабіць? Ён сабе разважае: пабудую новыя, збожжа збяру, все это маё добро пад себе падгарну і скажу сваёй душы: душа, шмат добра ў цябе ляжыць на многія гады, адпачывай, ні о чым не думай. Еш, пі, весяліся. Так разважае чалавек цялесны. Так называюць людей, которые спадзяюцца толькі на матэрыяльна і на багацце. Это цялесны чалавек, который по зямлі ходзіць і з зямлёй злучаецца, а пра вечнасць не думае, і марны яго лёс. А мы, браты і сёстры, жывём верай, надзеяй і любоўю. Мы дзеці Бога. Мы жывём надзеяй на вечнае жыццё. Не прывязвайцеся да матэрыяльна, сэрца ваша павінна быць свабодным. Бог кажа гэтаму нешчаснаму багацею, кажа: неразумны, не ўжываеш розуму, я табе даў розум. Слова неразумны, кажа, не ўжываеш розуму до конца. Розум твой тебе падмануў. Этой же ночью заберуть душу твою тебе, и что из этого останется? Не сподевайся на богатство.
Яно прахам ёсць. Таму паглядзіце, прыгожыя словы мы пачулі ў рэфрэне сённяшняга псалма 90. Мудрая малітва. Навучы нас так лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца, а не розуму. Бо калі ты будзеш пакладаць надзеі толькі на сваім розуме і спадзявацца толькі на сябе і на багацце, то можаш стаць неразумным. А Божая мудрасць – это мудрасць сэрца. Як яе здабываць? З Господам. Таму мы кардыётэрапію і праводзім, каб твоё сэрца было аздароўлена і напоўнена Святым Духам, Божым Духам, каб Дух панаваў над тваімі пажадлівасцямі, а не твой розум, таму што розум нас вельмі часта бунтуе. І мы паддаёмся цялеснасці. А хрысціянін – гэта той чалавек, который не спадзяецца на цела сваё, таму што цела давядзе нас да смерці. Вечнай смерці, не проста біялагічнай. Калі будзем жыць пажадлівасцямі цела, то цела нас давядзе да смерці вечнай. І таму святы Павел у сённяшнім другім чытанні нам тлумачыць, як нам жыць. Калі вы з Христом уваскрэслі, то шукайце таго, што ў вышынях. Божае, духоўнае шукайце, дзе Христус сядзіць праваруч Бога. Думайце пра тое, што ў вышынях. Думайце пра перспектыву Божую. Пра тое, што Бог хоча табе даць жыццё. Бог дае жыццё, запомніце, дзеці Божыя. Вы памерлі, і жыццё вашае схавана ў Христе, з Христом у Богу. Чуеш? Христианин умирая для этого мира, медленно, медленно помирает. А наше жыццё дзе? Схавана з Христом у Богу. Езус кажа, хто спажывае цела маё і п'е маю кроў, той будзе мець жыццё вечнае. Наше жыццё схаванае ў Христе. І таму кажа, всё, што приземное у вашем теле, робите мертвым. Контролируйте. Что контролируйте? Распуста, нечистость, моцное захопление. Вау! А як дьявол сегодня играя на эмоциях людских? Вау! Там горить, там светится, там новое, там все новое, это новое, это новое. Захопление. Неопанованное захопление. На этом гроши зарабляют бизнесмены, порабившие великие супермаркеты, потому что мы, вау, на захоплении работаем. А? Мы все бы купили, але грошей нема, да? Вот. Дрэннымі памкненні і хцівасць, якая з'яўляецца, увага, моцнае слово, ідалапаклонствам. Калі хрысціянін сэрца сваё увязвае да цялесных справаў і не працуе над сэрцам, ну то это грэх ідалапаклонства. Да. А что, мало людей Бог, сатана отвел от Бога? Мало? На богатстве, на грошах, на славе, на многих речах. Это идолопоклонство. Помните, как дьявол спокушал Иисуса? Поклонися мне, и все будет твое. Все. А зачем тебе все? Тебе все не надо. Тебе, человек Божий, на самой справе шмат не треба. Бо шчасце твоё не ў гэтым. Из-за гэтых рэчаў Павел апостол кажа, гнев Божий зыходзіць на сыноў непаслухмянасці. Які гнев Божий? Таму што люди самі на себе сцягваюць кару. Бог милосердны наш Отец. Але калі мы адыходзім ад Бога, не живем у любові, то мы нішчым сябе, мы нішчым близких, и мы бесам кланяемся налево и направо. А что после гэтага? Нічога добрага.
знішчэнне чалавека татальна. Не трэба далёка хадзіць. Возьмите чалавека багатага, который не верыць у Бога. Бо багатство само оно опасное, Езус кажа, оно опасное, да? Не жадайте багатства, оно опасное. Але яшчэ гэта не перашкода ў неба, не. Але сустракалі чалавека багатага неверуючага? Это катастрофа. Это катастрофа. Поэтому Павел апостол асцерагае: адкідайце ад сябе, працуйце над тым, што духоўнае, а не над тым, што матэрыяльнае. Бо Езус кажа: валадарства Божие найперш, а ўсё остальное вам дадасца. Маеш руки — будешь зарабатывать, маеш голову — будешь зарабатывать. Але если сердце свое увяжешь до гэтага, сгинешь. Поэтому усе внутренние духовные пачуцці, гнев, обурение, злость, блюзнерство, злословие, апостол кажа, з вуснаў ваших нехай сходить. Не хлусите один одному. Обнаўляйцеся для познания вобрага Божага, для чаго вас Бог стварыў. Мы павінны духовно жыць. Калі мы духовно растем у любові Божай, узрастаем, да, то мы умеем карыстаць добротаў матэрыяльных разумна. Нішто не замыкае нам вочы. І вы, дзеці Божыя, сёння ж вы знайшлі час для Господа, да, яшчэ не ўсё потеряно у вас, слава Господу. Вы знайшлі час для душы, вы знайшлі час для Бога, вы прыйшлі ў Божий храм, вы слухаеце Слово Божие. А многіх д'ябал ужо адхіліў. Яны ввогуле сёння пра Господа не думаюць. Ввогуле. І так губляюць жыццё. Медленно губляюць валадарства Божие. А мы павінны яго сцерагчы. І Езус кажа, да, Езус выразна кажа: асцерагайцеся усялякай прагнасці. Не паддавайцеся хцівасці, але Богу давярайце. І таму вось прыгожае слово ў акламацыі перад Евангеліем мы пачулі: шчаслівыя убогія духам, бо іх валадарства нябеснае. Убогія духам — это тыя, хто разважліва карыстаюць зямнога жыцця, але у Бога здабываюць скарбы. У Бога. І апошні сказ Евангелії пра што сказаў? Гэтай ночью забяруць душу твою, і каму дастанецца тое, што ты нарыхтаваў. І так, Езус кажа, бывае з кожным, з тым, хто збірае скарбы сабе, а не перад Богом багацее. Перад Богом надо багацець. І тады все скарбы на сваім месцы. Бо ў Евангелии сказано: дзе сэрца твоё, там і скарб твой. Беражыце сваё сэрца для Господа і прабывайце ў яго любові. Тады ўсё іншае нам будзе уладкавана на патрэбных і важных месцах. На першым месцу Господь. Амен.